Зняволеныя праваабаронцы Насце Лойцы пагоршылі ўмовы ўтрымання. На паўгода яе перавялі ў памяшканне камернага тыпу. Як паведамляе выданне «Наша Ніва», праблемы ў палітзняволенай пачаліся восенню 2024 года, калі яе вывозілі з калоніі ў Менск на суд у якасці сведкі. Пасля вяртання ў папраўчую установу Насту Лойку перавялі ў іншы атрад. Яна атрымала некалькі пастановаў за нібыта парушэнні. Верагодна, яны і сталі падставаю для трапляння ў ПКТ. У памяшканнях камернага тыпу зняволеных увесь час трымаюць у памяшканні. На свежае паветра яны трапляюць выключна падчас шпацыраў. Аднак іх не пазбаўляюць пасцельнай бялізны, як у выпадку пераводу ў штрафны ізалятар. Насту Лойку затрымалі ў канцы кастрычніка 2022 года. У віну ёй ставілі распальванне варожасці, за што прысудзілі 7 гадоў зняволення. Працэс перамоваў паміж Беларуссю і ЗША працягваецца, і абодва бакі рыхтуюць чарговыя крокі. У гэтым запэўніў сталы прадстаўнік Беларусі ў ААН, а цяпер і адказны за перамоўны працэс Валентин Рыбакоў у інтэрв'ю дзяржаўнаму каналу «Беларусь-1». З ягоных словаў, працэс ідзе павольна, праз, цытата, «бурныя падзеі ва ўсім свеце і вялікую занятасць усіх уцягнутых». Сам жа Лукашенко заявіў, што падчас папярэдніх перамоваў з амерыканскім бокам прапанаваў вызваліць некалькі тысяч чалавек, асуджаных за розныя злачынствы. Аднак, маўляў, зацікаўленасці прадстаўнікі Трампа не выказалі. Таксама узурпатар прызнаў, што за ранейшае вызваленне палітвязняў меў свае патрабаванні ад ЗША. Што менавіта ён прасіў узамен, Лукашенко раскрываць не стаў. Лукашенко зноў загадаў сваім дыпламатам арыентавацца на захад. Маўляў, нягледзячы на санкцыі ды пахаладанне стасункаў, кантакт з суседзямі губляць нельга. Ці падае ён гэткім чынам сігналы Еўропе і ЗША пра гатовасць да дыялогу і ці павераць ягоным словам заходнія краіны? Над гэтымі пытаннямі ў вечаровым эфіры студыі «Белсат» разважаў палітычны аналітык Александр Фрыдман. Ён разумее, што ў сённяшніх умовах нейкія гульні з захадам, калі і праводзіць, дык трэба вельмі асцярожна і небяспека сур'ёзная. Таму і паводзіў ён сябе адпаведна. То бок месседж прыкладна такі: мы застанемся з Расіяй і, канешне, мы застаемся з Кітаем. Яму кітайскі чыннік важна было падкрэсліць, але ён зусім не супраць наладзіць, палепшыць стасункі з заходнімі краінамі. Але гэтыя разважанні, які ён зрабіў, і, дарэчы, наконт Злучаных Штатаў, яшчэ больш наконт Еўропы, яны не выглядалі так ужо упэўнена. Гэта зусім не стасуецца з актуальнай сітуацыі. Ну, што, напэўна, трэба заўважыць, прынамсі з тых урыўкаў, якія нам прадэманстравалі, Лукашенко рабіў выгляд, што тэма вайны ўвогуле не існуе. І гэта выглядала, вельмі дзіўна. То бок, ідзе вайна на межах Беларусі, сітуацыя абсалютна жахлівая, а тут усё, вось нібыта ёсць нейкія праблемы ў адносінах з захадам, і трэба сітуацыю выруліць. А вось пытанне, чаму такія праблемы ўвогуле ўзніклі, яно нават не ўздымалася. ЗША рыхтуецца ўвесці санкцыі супраць Расіі ў сувязі з авіяударамі па цывільных аб'ектах ва ўкраіне. Гэта будзе зроблена ў выпадку, калі да 8 жніўня не будзе спыненая вайна, заявіў амерыканскі прэзідэнт Дональд Трамп. Тым часам ЗША правялі непублічны раунд перамоваў з Расіяй. Аднак, як расказаў у інтэрв'ю Fox News дзяржсакратар ЗША Марка Рубіо, прарыву дасягнуць не атрымалася. Ён кажа, Вашынгтон лічыць найлепшым варыянтам неадкладнае спыненне агню і пераход да перамоваў. Але Расія не выказала гатовасці да сур'ёзнага дыпламатычнага дыялогу. Акурат адсутнасць прагрэсу ў гэтым працэсе найбольш хвалюе Трампа, падкрэсліў дзяржсакратар. Падавалася б, афрыканскія краіны – перспектыўны гандлёвы кірунак. Толькі вось ехаць туды, рэпрэзентаваць нашую краіну, як выявілася, дыпламаты не хочуць, прынамсі у Нігерыю. Лукашенко падчас нарады падказаў кіраўніку МЗС Максиму Рыжанкову, як уладкаваць гэтую справу. У нас есть без дипломатов хорошие люди, хозяйственники, как мы их называем. Ну, будет еще один переводчик там, толковый, который, кроме переводить с послом, будет чем-то еще заниматься. Надо найти толкового туда руководителя. Беларусь экспартуе ў Нігерыю сельскагаспадарчую тэхніку. Сёлета ў канцы чэрвеня афрыканскую краіну наведалі міністр замежных справаў Максім Рыжанкоў і віцэ-прэм'ер Віктар Каранкевіч. Яны ўрачыста перадалі Нігерыі некалькі тысяч трактароў і камбайнаў. Акрамя таго, Каранкевіч агучыў намеры Беларусі стварыць там зборачныя прадпрыемствы, а таксама навучаць персанал эксплуатацыі і рамонту беларускай тэхнікі.
У России да праблемы з беларускімі аўтобусамі МАЗ дадалася яшчэ адна. У Алтайскім краі з 10 закупленых у нашай краіны трамваяў 8 у стане гарантыйнага рамонту. Пра гэта паведаміў міністр транспарту рэгіёну Андрэй Падалян падчас сустрэчы з беларускай дэлегацыяй. Расійскі чыноўнік кажа, што трамваі часта выходзяць са строю праз праблемы са зборкаю і стаяць у дэпо, а не на лініі. Ён адзначыў, што яны і далей зацікаўленыя ў пастаўках беларускай тэхнікі, але з гарантыяй бесперабойнай працы. Як паведамляе выданне «Банк Факс» са спасылкаю на працаўнікоў муніцыпальнага прадпрыемства, беларускія трамваі аказаліся непрыстасаваныя да барнаульскіх умоваў, вялікага пасажырапатоку ды суровых зімаў. Старшыня Савету Рэспублікі Наталля Качанова разам з кіраўніком МУСу Іванам Кубраковым прынялі ўдзел у адкрыцці шматфункцыйнага медычнага цэнтру ў Менску. На ўрачыстасці кіраўніцтва установы атрымала ад чыноўнікаў сертыфікаты на абсталяванне. Комплекс мае 3 корпусы, у якіх размесцяцца 10-я стаматалагічная паліклініка, гарадскі эндакрыналагічны цэнтр і клінічны цэнтр пластычнай хірургіі і медыцыны. Размяшчаецца медычны цэнтр на вуліцы Маяковскага. Раней на гэтым месцы меўся паўстаць комплекс «Наватэль Менск-Маяковская», будаваннем якога займалася кампанія «Лада ОМС Інжынерінг». Аднак здача аб'екту зацягвалася і праект перадалі пад медустанову, якую дабудоўвалі дзяржаўныя арганізацыі. Апошнім часам навіны з беларускага рынку нерухомасці моцна здзіўляюць. Рэзананс выклікаў пачатак продажу кватэраў у новым жылым квартале паблізу плошчы Перамогі ў Менску. Цэны на кватэры там вагаюцца ад 400 тысячаў да $1 мільёна, ці прыкладна 9 тысячаў за квадратны метр. А якая сітуацыя агулам на рынку? Гэтым пытаннем задаліся нашыя калегі з інтэрнэт-рэдакцыі. Як высветлілі журналісты Белсату, сітуацыя ў сегменце эконом-класу выглядае больш прывабна. На новае жытло цэны за квадратны метр вагаюцца ад $1500 на аднапакаёвыя да 1300 на трохпакаёвыя кватэры. Самы танны дом, які ўдалося адшукаць, новабуд на Каралінскай у Малінаўцы, дзе метры прадаюць па 4-4,5 тысячы рублёў. Каб заключыць дамову на куплю там кватэраў, людзі дзяжураць пазменна. На другасным рынку агулам колькасць угодаў падае, але цэны растуць. У адным толькі чэрвені 5-я частка прададзеных кватэраў каштавала больш за $100 тысяч. Гэта рэкордны паказнік за ўсю гісторыю незалежнай Беларусі. Прычыны эксперты бачаць у росце заробкаў. А вось у суседніх краінах, наадварот, назіраецца тэндэнцыя на зніжэнне цэнаў. Падрабязнасці шукайце на сайце belsat.eu. З 3 беларускіх футбольных клубаў у еўракубках застаўся толькі адзін. Такія вынікі ўчорашніх матчаў у лізе канферэнцыяў. Паводле сумы 2 сустрэчаў жодзінская «Тарпеда» капітулявала перад ізраільскім «Макабі». Услед за белазаўцамі з еўракубкаў вылецела і сталічная «Дынама». Дзейныя чэмпіёны мінімальна саступілі албанскай «Эгнатыі». Адзіным клубам, што працягне барацьбу ў 3-м раўндзе лігі канферэнцыяў, стаў «Неман». Гарадзенцы ў матчы са славацкім «Кошыцы» згулялі 1-1. Далей у турнірнай сетцы аўтазаводцы чакаюць сустрэчы з фарэрскім «Клаксвікам». Пад Менскам працягваюць ліквідаваць наступствы моцнага ветру. Удзел у разбіранні завалаў, дрэваў ды аднаўленні інфраструктуры прымаюць больш за 300 асобаў. Задзеяна 60 адзінак тэхнікі. Пакрысе ў населеных пунктах аднаўляюць энергазабеспячэнне. У Беларусі абралі птушку 2026 года. Крылатым сімвалам на лета стаў рэдкі і унікальны від для нашай краіны – чорны бусел. За яго прагаласавалі больш за 4,5 тысячы чалавек. Чорны бусел занесены ў чырвоную кнігу Беларусі і ахоўваецца ў многіх краінах Еўропы. На адрозненне ад звычайнага бусла, чорныя вядуць прыхаваны лад жыцця і гняздуюцца ў зацішных ды бязлюдных мясцінах. У нашай краіне ў заказніку сярэдняя Прыпяць на Палесе зафіксаваная адна з самых высокіх паводле шчыльнасці гнездавання папуляцыі – да 25 параў на 100 квадратных кіламетраў. Гэта былі галоўныя навіны на гэтую гадзіну. Заклікаю вас ставіць падабайкі пад трансляцыяй, а таксама падпісвацца на нашыя сацыяльныя сеткі, калі для вас гэта бяспечна. Поўны агляд падзеяў дня глядзіце ў вечаровым выданні праграмаў «Аб'ектыў» і студыя «Белсат». Я ж з вамі развітваюся, беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.